Каб абуць фанатаў Макса Каржа, зноў актывізаваліся аферысты. Некалькі месяцаў таму я ўжо распавядаў пра тое, што ў Фейсбуку мне траплялася рэклама стадыённага канцэрта Макса Каржа ў Варшаве, і мяне гэта вельмі здзівіла, бо было ж афіцыйнае паведамленне, што ўсе квіткі на гэты канцэрт былі прададзены за 3 дні, але попыт жа застаўся, як і пытанне, чаму б не правесці другі канцэрт на той жа пляцоўцы, ну, праз пару дзён, напрыклад. Карацей, сітуацыяй карыстаюцца ашуканцы, я бачу іх рэкламу і ў Фейсбуку, і ў Інстаграме, спасылка вядзе на сайт, дакладную копію афіцыйнага, там ёсць усе раздзелы, нават раздзел з мерчам. Адрозніваецца толькі адрас. І на сайце гэта можна аплаціць білет. І, натуральна, страціць грошы, таму што білетаў-то ўжо няма. Але калі прям вельмі хочацца на канцэрт і вы гатовы ехаць у Казахстан, то разгледзьце Астану. Там канцэрт будзе ў верасні 2025 года. Ажыятаж не такі вялікі, як з Варшавай, білеты амаль раскуплены, але танцпол і некалькі сектароў яшчэ ёсць.